Першынства краіны працягнулася выбітнай галявой серыяй. Ніводзін з матчаў другога тура не скончыўся нулявой нічыей. У захапленні ад гэтага АБФ ФТБ фарміруе свой хіт-парад лепшых стрэлаў выходных. На пятым месцы магутны стрэл Гегана Кадзімяна, што адкрыў лік не толькі ў матчы Нёман-Віцебск, але і паклаў адлік галам гарадзенца ў бягучым сезоне. Чацвёртая пазіцыя з заімклівым контрнаступам салігорскага шахцёра і дэбютным мячом форварда зборнай Дмітрая Падстрэлава у цішотцы гарнякоў. Трэці радок пакінем Владзіміру Хвашчынскаму. Форвард футбольнага клуба Мінск адгукнуўся на перадачу з глыбіні поля ды забіў мяч у браму былых аднаклубнікаў з мінскага «Дынама». Віцэ-чэмпіёнам тыдня прызнаем Івана Бахара, што засмуціў былых сябрукоў па футбольным клубе Мінск. Да гонару форварда «Дынама» свой трапны стрэл ён не святкаваў. Першае месца адыходзіць па абаронцу Батэ Вільяму Вільямсону. Яго магутная гармата прабіла абарончыя шыхты мазырскай Славіі і дазволіла ісландцу ўзначаліць наш топ.